Гэта Максім з падкаста зроблена ў Польшчы, а гэта новы выпуск, у якім мы абмяркоўваем вета Караля Наўроцкага на закон аб падтрымцы ўкраіне і яго прапанову павялічыць срок для атрымання польскага грамадзянства на 7 гадоў. Гэта будзе крыху незвычайны фармат, бо гэта запіс сустрэчы на дзень народзінаў падкаста зроблена ў Польшчы. Таму калі у вас не атрымалася папасць, то запрашаем паглядзець. Мы на дне народзінаў падкаста зроблена ў Польшчы, на першым, бо нам толькі 1 год. Вось. Віншую ўсіх вас, бо вы разам з намі робіце гэты падкаст. Наша каманда, вы гледачы і глядачкі, нашы партнёры, людзі, якія нас падтрымліваюць лайкамі, каментарамі, падтрымліваюць нас на Баймі і Кофі Патрёне. Мы ўсім вельмі ўдзячны, вы ўсе разам з намі ствараеце гэты падкаст, і тое, што нас здесь так шмат, здесь 60 чалавек прыкладна. Гэта ваше таксама дасягненне, гэта вельмі клёва. Дахадзіце, хто яшчэ ідзе да нас спакойна. Вось, таму яшчэ раз дзякуй, давайте паапладуем самі сабе. Все малодцы. Польская палітыка сама принесла нам тэму, і таму сёння мы будзем размаўляць пра Караля Наўроцкага і яго вета на закон пра дапамогу ўкраіне і тое, што нам хочуць працягнуць срок атрымання пашпарту на плюс 7 гадоў. Вось. Таксама мы пагаворым і пра пазітыўныя рэчы. Не разыходзьцеся, калі ласка. Не, калі ласка, не хвалюйцеся, сустрэча будзе максімальна пазітыўнай. Я не хачу, каб мы сёння зладзілі тут нейкую псіхалагічную групу ўзаемнай дапамогі. Таму настрой, калі ласка, максімальна пазітыўны, ўсё будзе вельмі добра, і я правяду такі сеанс групавой псіхатэрапіі, каб вы выйшлі адсюль задаволенымі, шчаслівымі і вясёлымі. Але не адразу. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Караль Наўроцкі, як прэзідэнт, наклаў вета на закон аб дапамозе ўкраіне. Але давай пачнем з іншага. У Брытаніі, і у чым увогуле справа? Мне падаецца, што галоўная, я б сказаў, праблема для нас, беларусаў, увогуле мігрантаў, у тым, што гэта падтрымлівае польскае грамадзянства. І вось давай крыху пагуляем у аналогіі. А вось мне падаецца, што так было з самімі палякамі ў нейкай краіне. Не, насамрэч, вы глядзіце наш падкаст, таму вы ведаеце, што я таксама быў проста навочным назіральнікам сітуацыі вакол Брэксіту 10-15 гадоў таму. Як гэта пачыналася, як гэта раскручвалася, і што прайшлі насамрэч самі палякі. І па шчырасці гэта было неверагодна мярзотнае відовішча. Скажу проста ад сябе. Мне было вельмі крыўдна за сваіх сяброў палякаў, якія проста чулі ў свой адрас, што go home, і дадаваліся да гэтага яшчэ вельмі непрыемныя рэчы пра паразітаў і гэтак далей. То бок насамрэч вельмі нагадвае тое, што мы бачым зараз. Я апошнімі днямі, калі было гэтае вета, і на хвалі гэтага вета у інтэрнэце, асабліва ў польскім сегменце твіттера, пайшла проста неверагодна вялікая хваля хейту ў бок, перадусім, канешне, грамадзян Украіны. Але беларусы, мы такія заўсёды гаротныя, мы заўсёды едзем прычэпам. Так, карацей, нам таксама рыкашэтам адбілася. І на хвалі гэтага хейту я проста узгадаў тыя словы, тыя выразы, якія дазвалялі сабе выказваць шматлікія палітыкі брытыйскія, напрыклад, так. І гэта было не так давно, бо гэта быў 2013-2015 год. То бок насамрэч, па гістарычных мерках гэта зусім пазаўчора, скажам так. Сярод гэтых выразаў было, напрыклад, што гэтыя эмігранты прыязджаюць у нашу краіну, цягнуць сацыяльныя пасобі, цягнуць грошы на ўтрыманне дзяцей. Дык скончылася ўсё з тым, што былі ўжо заклікі, як вы бачыце, Найджел Фарадж, гэта чалавек, які, скажам так, адзін з архітэктараў Брэксіту. У той час гэта быў лідар партіі UKIP, так, у дадзены момант там ён Reform UK, наколькі я памятаю, ці ўзначальваеце там. Падкаст пра польскую палітыку, а не пра брытанскую, там я не ведаю. Яны заўсёды блізка. Дык і былі прапановы, напрыклад, увесці 5гадовы гап, так, то бок такі перыяд, праз які мігранты, перадусім, канечне, з Польшчы,
вось не маглі карыстацца сацыялам. Таксама Дэвід Кэмерон, які ў той момант быў яшчэ прэм'ер-міністрам, ось, і, скажем так, кінуў у эфір вось гэтую ідэю з правядзеннем рэферэндуму, ён таксама спрабаваў дамовіцца з палітыкамі Еўразвяза і, напрыклад, з польскімі палітыкамі таксама. Ён прыязджаў, памятаю, у Варшаву. У той момант у Варшаве прэм'ер-міністркай была Эва Копач. Ось. Гэта быў 2014 у такім выпадку год. Ось. І ён спрабаваў ёй патлумачыць, чаму палякі такія дрэнныя і чаму ім не трэба плаціць нейкі сацыял брытанскі. Ось, што яны такія прыязджаюць і выцягваюць усе жылы. На другім скрыне, ось, які павінен быў быць на экране, быў артыкул з польскага выдання Великабрытаніі Polish Express, дзе польскія журналісты, якія жывуць у Великабрытаніі, спрабавалі данесці па-ангельску брытанцам, што насамрэч палякі вельмі прычыняюцца да развіцця Великабрытаніі. Там былі лічбы, што там цягам года там столькі-то адсоткаў ВВП, так, то бок, ну, красей, то бок абсалютна тое, што мы зараз з вамі бачым у дачыненні да украінцаў, ну і, канешне, агулам усіх мігрантаў, якія прыязджаюць у Рэч Паспалітую. Вось давай вернемся з Брытаніі ў Польшчу і паразмаўляем, а што ўвогуле хоча Наўроцкі? То бок ён жа не проста завітаваў закон, ён яшчэ і склаў сваю уставу, то бок свой закон. Ну, канешне ж, я думаю, як вы ведаеце, перадусім гаворка ідзе пра гэтыя няшчасныя 800+, якое выплачваецца ў дадзены момант на кожнае дзіцё, якое жыве ў Польшчы і ходзіць у польскую школу. Так, бо прыкладна год таму былі ўведзеныя змены, калі вось такі вымук так быў упісаны ў закон. Ну, карацей, вось тая змена, якая была самай першай, яна насамрэч, ну, даволі рэзонная, так, бо калі дзіцё не знаходзіцца ў Польшчы, так, не жыве ў Польшчы, то чаму яму трэба плаціць 800+. Гэта, ну, насамрэч вельмі зразумела. Але яны хочуць прывязаць гэтага да таго, ці бацькі гэтага дзіцяці працуюць. І тут пачалася проста нейкае вакананне насамрэч. В суме асноўны наратыў які? Што палякі кажуць: украінцы, ідзіце працуйце, не сядзіце на нашых сацыяльных выплатах. Ну, наратыў такі, вось, і, дарэчы, я чытаў размовы і таксама размаўляў з людзьмі, якія займаюцца апытаннямі сур'ёзнымі, вось, на фокус-групах, і ўвесь час маніторыць настрой у польскім грамадстве. Дык вось, яны кажуць, што калі гаворка пачынае ісці ў апытаннях пра нейкую сацыяльную дапамогу камусьці ўвогуле з мігрантаў, то слупкі проста чырвоныя, вось. То бок сярод палякаў польскага грамадства вельмі распаўсюджанае меркаванне, што эмігранты нічога не робяць, сядзяць на пасобіях і цягнуць з бюджэту грошы, на якія у бюджэт яны ўвогуле не думаюць пра тое, што мігранты таксама нешта дакладваюць у бюджэт. Пры гэтым дакладваюць, ну, насамрэч вельмі шмат. Ось. І таму вось мы пачалі вось з гэтай брытанскай гісторыі, бо там наратыў быў проста абсалютна аднолькавы. Такі ж самы, слова ў слова, як пад капірку насамрэч. Ну да, і дадзеныя паказваюць, што в рэальнасці украінскія бежанцы, мігранты, якія жывуць у Польшчы, ну, у Варшаве, увогуле вось у Польшчы, яны прыносяць больш грошай тым, што тут працуюць, плоцяць падаткі і гэтак далей, чым Польшча траціць на 800+. Розніца проста ў некалькі разоў. Мігранты ў цэлым прыносяць прыкладна ў 6 разоў больш грошай у бюджэт, чым бяруць з гэтага бюджэту. Другая справа, якая высветлілася, па шчырасці, я ўвогуле не разумеў, што, ну, не мог нават падумаць, што пытанне пра дапамогу Украіне можа тычыцца старлінкаў на фронце. Што там за справа? Як так атрымалася, што быццам бы вета на гэты закон выключае інтэрнэт? Так атрымалася, бо Карль Наўроцкі прывязаў справу 800+ да агульнай уставы, то бок агульнага закона аб дапамозе ўкраіне. Гэта закон комплексны. Ён з 2022 года увесь час яго трэба прадоўжыць. Так, то бок там раз прыкладна на год. Ось. Калі не памыляюся, гэтым законам хацелі да сакавіка наступнага года працягнуць гэтую дапамогу. І ў гэтую дапамогу ўпісана амаль што ўсё. І ў тым ліку ось таксама і гэтыя старлінкі для ЗСУ. То бок тэарэтычна можа здарыцца так,
што праз месяц, акрамя таго, што прыкладна мільён украінцаў апынецца ў Польшчы нелегальна, бо скончыцца тэрмін дзеяння статусу УКР, то яшчэ акрамя гэтага украінская армія пазбавіцца старлінкаў, за які ўвесь час плаціць польскі МСЗ. Давай патэнцыйныя пагрозы. Вось у нас ёсць вета. Быццам бы мы ведаем, што ўрад зараз, так сказаў прэс-сакратар Адам Швабка, што ўрад зараз працуе над новым праектам закона, каб перакрыць прапанову Караля Наўродскага. Але ўсё ж такі, давай вось крыху падсумуем, якія наступствы таго, што Караль Наўродскі наклаў вета. Ну, па-першае, я хочу супакоіць усіх грамадзян Украіны, якія глядзяць наш падкаст. Я абсолютно не веру ў тое, што нехта дапусціць сітуацыю, каб яны апынуліся тут нелегальна. То бок, гэта было б проста самабойства для польскай эканомікі перадусім, бо я просто упэўнены, што на наступны дзень пад палацам прэзідэнцкім і палацам прэм'ера будуць стаяць прадпрымальнікі польскія з віламі. Бо, ну, прапасці, але працоўная сіла – гэта працоўная сіла. І ніхто не хоча пазбавіцца працаўнікоў у сваёй фірме. А шматлікія фірмы проста амаль што цалкам залежаць ад мігрантаў. Так? Ну, перадусім, канечне, калі там гаворка пра розныя склады і так далей, так, дзе проста ўвогуле амаль што адні мігранты працуюць. На мой погляд, у дадзены момант, цягам найбліжэйшага месяца у нейкім экспрэс-тэмпе будзе створана і нешта новае. То бок, вялікі палац і малы палац, яны проста мусяць нам дамовіцца паміж сабой. Пры гэтым, што ж цікава, так, вось гэтая прапанова пра 800 плюс толькі працуючых украінцаў, яна, скажем так, ну, яна ж выйшла, мы добра памятаем ад каго, так, Рафал Часкоўскі. Падчас прэзідэнцкай кампаніі. Гэта ён запрапанаваў гэта зрабіць. Вось, калі ён гуляўся на антыэмігранцкіх настроях, спрабуючы звярнуць крыху выбаршчыкаў Славаміра Мэнсона. Паразмаўляем пазней крыху больш падрабязна пра гэтыя 10 гадоў, якія нам хочуць падоўжыць чакання пашпарту польскага. Пакуль што крыху пра іншае. Караль Наўродскі ўвогуле пачаў прэзідэнтуру вельмі актыўна. Ён там і ходзіць да футбольных фанатаў, паказвае біцуху і кожны дзень амаль проста накладае сваё вета на законы, якія дасылае яму Сейм. Распавядзі, што яшчэ ён заблакаваў. Не, ну, насамрэч там пра ўсе вета казаць няма сэнсу, бо там такія законы, скажем так, не асабліва публічна цікавыя, так, але іх усяго 7. Вось учора было 7-е вета. То бок Караль Наўродскі ў дадзены момант проста ідзе на рэкорд. Ён там 3-4 тыдні прэзідэнцтва. Учора было 24 дні, сёння 25. Вета ўжо 7. Гэта 0,29 вета ў дзень. Калі яшчэ выходныя забраць. Так яшчэ ёсць непрацоўныя дні. То бок там будзе недзе 0,33. Ось. Малое піва, карацей. Раніца пачынаецца не з кавы, з вета. Так, з вета. Окей, пра ўсе вета не будзем размаўляць, а так? Ведаеш, у мяне такое адчуванне, што гэта проста здымкі нейкай новай праграмы, там недзе каля Караля Наўродскага увесь час круціцца прадстаўнік кнігі рэкордаў Гіннеса, вось, і то будзе зарэгістраваны новы афіцыйны сусветны рэкорд па ветах. Ці ўсе вета Караля Наўродскага дрэнныя? Вось, усе 7 ці нейкае не? Ну, насамрэч, тое, што мы зараз з вамі назіраем, гэта... Вось, у нас быў, здаецца, другі ці трэці выпуск нашага падкаста. Нават я не памятаю. Ён называўся «Польска-польская вайна». То бок, вось, адчыніўся новы фронт. І з двух бакоў сабе насустрач ідуць вось войскі. З аднаго боку прэзідэнцкія, з іншага боку прэм'ерскія. І найбліжэйшым часам гэта будзе толькі, можа, мне часам не папайсло, насіляча. Узмацняцца, так, вось. Дзякую вялікі. І, карацей, на бліжэйшым часам гэты канфлікт будзе толькі нарастаць. Бо нішто абсалютна не ўказвае на тое, што яны, прынамсі, паспрабуюць неяк загасіць і засыпаць гэтыя падзелы паміж сабой. Чаму так? Бо дзве гэтыя галоўныя польскія палітычныя сілы, гэтыя два лагеры, яны існуюць толькі дзякуючы таму,
што ўвесь час накручваюць і падаграваюць палярызацыю польскага грамадства. Вось тое, як палякі палярызаваныя, гэта проста адзін з найвышэйшых паказчыкаў, здаецца, не ў свеце. Просто мы ж бачым 50-50, так? А вяртаючыся вось да вето, там іх усяго разам 7, так? Але найбольшы рэзонанс выклікалі першае вето, то бок закон аб дапамозе ўкраіне. Не, першае вето гэта было ветракі. Так, ветракі. То бок гэта комплексны закон, які прадугледжваў, які рэгуляваў рынок ветраных электрастанцый у Польшчы. Увесь час ідуць споры паміж правымі і левымі, там белымі і чырвонымі. Каб ветракі стаялі на 500 метров ці на 700. Там 500 метров, 700 метров, моц гэтых ветраных электрастанцый. Красивых пытанняў там даволі шмат. І сярод менавіта людзей з больш правымі поглядамі, сярод часткі з іх ёсць такое меркаванне, што ветраныя электрастанцыі вельмі шкодзяць. Так, то бок нават з'яўляюцца розныя відэа ў інтэрнэце, можна пабачыць, як невыносна жыць, калі побач з табой стаіць ветраная электрастанцыя. Лекс Камілек. Это быў учорашняе вето, і пра яго просто таксама варта сказаць. Тут я скажу, я на баку Караля Наўроцкага. Вы не паверыце. Так, бо гэты закон, Лекс Камілек, ён названы ў гонар малога хлопчыка Камілька. Я памятаю гэту жудасную гісторыю, яго забіў ойчым. І пасля гэтай жудаснай простай гісторыі быў створаны закон, які уводзіў узмоцненую абарону дзяцей перад гвалтам, педафіліяй і гэтак далей. Карацей, гаворка ідзе пра тое, што у розных навучальных установах людзі, якія нават проста прыходзяць у гэтыя навучальныя установы, павінны праходзіць праз чэк. Іх правяраюць. Гэта, насамрэч, зрабіць вельмі проста праз М-абыватель, праз ЭПОАП. Падаецца запрос, і атрымоўваюць адразу адказ з Міністэрства справядлівасці, то бок юстыцыі, што ты не быў краны, не быў упісаны ў спіс педафілаў, карацей, ты чысценькі, можаш прыходзіць. Дык вось, гэты закон некаторыя гэтыя патрабаванні паслабляў. І пры гэтым rzecznik praw dziecka, то бок омбудсменка па правах дзіцяці, польская, яна, да рэчы, была абраная сённяшняй кааліцыяй, яна выказвала супраціў. Яна звярталася да Караля Наўроцкага з просьбай гэты закон заблакаваць, бо, на яе думку, ён аслабляе абарону дзяцей. Таму у гэтым пункце я абсолютна згодны з Каралем Наўроцкім. Кааліцыя выпусціла так званы бубль. То бок закон, які, насамрэч, мог зрабіць толькі горш. Недапрацаваны без адпаведных кансультацый. Ад вета пакуль што пераходзім далей да польска-польскай вайны. Пакуль мы планавалі гэтую сустрэчу, адбылася рада габінетова. То бок Караль Наўроцкі, як прэзідэнт, пазваў, як пісалі правыя медыа, на кавёр да сябе прэм'ера Дональда Туска і яго ўрад. Яно так і выглядае, насамрэч. Каб ён, што не ведаю, распавёў, як справы ў краіне ідуць. І усе за гэтым вельмі сачылі. Гэта было ў прямым эфіры, там гадзіну. Не спрачаліся, але так спрабавалі неяк. Гадзіну публічна, а пасля біліся з адзначэннымі дзвярыма. Прыкладна там 3 гадзіны яшчэ, здаецца. Окей. І гэта выглядае як? То бок сапраўды прэзідэнт выклікае да сабе прэм'ера, які быццам бы ў Польшчы мае большую ўвагу, большае значэнне. І хочацца запытаць, не мог Туск проста сказаць, я не прыйду, не кліч мяне. Карацей, вось гэта рада габінетова, то бок паседжанне ўраду на чале з прэзідэнта Польшчы. Гэта такая прэрагатыва прэзідэнта, так званая, гэта толькі ад ягонай волі залежыць. Згодна з Канстытуцыяй, прэзідэнт можа ў кожны момант склікаць вось гэтую раду, паседжанне такой рады, ізноўку. Дык вось, з боку ліберальных розных медыяў, ліберальных інфлюэнсераў я бачу заклікі, што Дональд Туск проста не павінен ісці там. То бок зрабіць такі афронт, пакінуць Караля Наўроцкага аднаго. Я балею сказаць, не ведаю, спіна баліць, галава баліць. Заўсёды можна ўзяць Л4, так, сказаць, што прабачце, ці мама каб адпрасіла, не ведаю, ці яшчэ нешта. Красей, але не. Насамрэч, польская канстытуцыя кажа проста наўпрост. Прэзідэнт можа склікаць раду габінетову. Кропка. То бок там увогуле няма чагосьці, што прэм'ер можа памяцца, падумаць, не ведаю, сказаць, а можа прыйсці, а можа не прыйсці, а давайце перанесем на паслязаўтра. Не.
То бок гэта паседжанне просто облігаторыйна, то бок абавязкова. Калі б прэм'ер не прыйшоў, то па шчырасці гэта магло бы быць прамым парушэннем проста Канстытуцыі. Таму прэм'ер прыгатаваўся, падрыхтаваўся разам са сваімі міністрамі, і яны прыйшлі. І пасля пачалося. Ну слухай, давай просто, то базава гэта ўсё выглядала як тое, што яны просто вось, ведаеце, дзед з бацей сцепіліся на кухні, ці нешта такое было. То бок, распавядзі, можа, пра нейкія галоўныя моманты. Што цікава, так? Кожны раз, калі адбываюцца вось такія нейкія рэчы, размовы паміж двумя лагерамі, часцей за ўсё гэта адбываецца падчас выбараў, калі адбываюцца дэбаты. Так? Вось, і я думаю, вы таксама памятаеце, што пасля кожных дэбатаў кожны кандыдат, ці там ягоны штаб, хуценька публікаваў нейкі там твіт ці пост, што мы перамаглі, юху, там вось мы былі найлепшыя. Вось тут прыкладна было тое ж самае. Лагер спадара прэзідэнта ўвогуле права і справядлівасці і правых палітыкаў абвесціў, што Кароль Наўроцкі проста неяк там раскатаў, убіў асфальт спадара прэм'ера. У той жа час другі бок казаў, што Кароль Наўроцкі быў увогуле не падрыхтаваны, што там нават былі нейкія там здымкі, дзе ён так сядзеў, і яму прыпісвалі там, што божачкі, што я тут раблю. Ось, насамрэч, гэта таксама не дзіўна, бо я бачу, што Кароль Наўроцкі дэнерваваўся. І яно не дзіўна, бо у спадара Туска досведу ў палітыцы прыкладна гадоў 40, а ў Кароля Наўроцкага 20 дзён. То бок, разумееце, так, ён дагэтуль увогуле не быў палітыкам. І па шчырасці я б таксама, здаецца, разгубіўся. А тое, што мы бачылі з вамі, гэта быў спектакль. Гэта быў спектакль для публічнасці. Канешне, сачыць за гэтым так, цікава, прыемна, смешна часам. Адзінае, што ва ўсім гэтым спектаклі я не бачу аднаго найважнейшага – Польшча. Яны ўвогуле пра яе думаюць. Я часам задаю сабе гэтае пытанне, бо я разумею, што там вельмі крута ўбіваць сабе шпількі ў бок. Ведаеш, я не дзілюся, калі па сталом гэта рабілі. Але, ўсё ж такі, трэба клапаціцца пра нацыянальныя інтарэсы. Хаця, пасля сустрэчы штаб Кароля Наўроцкага, то бок канцелярыя ўжо, не штаб, канцелярыя прэзідэнта сказала, што яны ўсё ж такі вось у гэтых пытаннях нацыянальнай бяспекі будуць дамаўляцца. І дзякуй Богу. Ёсць інсайт, што быццам бы Кароль Наўроцкі, які так хацеў склікаць гэтую раду, сказаў, што больш не хоча. Ты больш сам не прыйдзе. Ці гэта так? Насамрэч, гэта інсайт, так, то бок, можна яму верыць, можна не верыць. З маёй памяці і практыкі ўвогуле, што такі ўнёскі, што прыкладна 30% такіх розных інсайтаў гэта нейкія там выдумкі. Але я гатовы паверыць у гэта, бо было бачу, што яму было крыху цяжкавата. І у яго яшчэ крыху замала досведу. Але амбіцый у яго вельмі шмат, і ён паказаў, што ён можа вучыцца. І калі Прахаў Часкоўскі пастараўся хаця б на літаральна 10% ад таго, насколькі пастараўся Кароль Наўроцкі, то Часкоўскі мог бы перамагчы. Мы паразмаўлялі пра Наўроцкага, пра яго вета. Зараз будзем ужо размаўляць пра тое, што нам не хочуць усім даваць грамадзянства. Дарэчы, цябе гэта праблема не датычыцца, калі што. Але хочуць увесці інстытут пазбаўлення грамадзянства. Зараз будзе маленечкая рэкламная паўза. Як вы бачыце, і як вы, напэўна, ведаеце з нашых выпускаў, нашыя сябры гэта школа польскай мовы «Польскі на так». І мы вельмі запрашаем вас на іх курсы. Для вас адмыслова ёсць зніжка. Па прамакодзе зроблена, як вы ведаеце, 15%. Сам я зараз вучуся на B2. Дарэчы, прямо зараз здаю курс, экзамен. Ідзе хутчэй добра. Граматыка была горшая за ўсё астатняе, але в суме нормально. То бок, можна вучыцца на ўсіх узроўнях. Я раю ад сябе, я сам адвучыўся і на B1, і на B2. Вельмі клёва, вельмі раю, прыходзьце, ёсць і А1, і А2, і B1, і B2, і нават C1, ёсць і онлайн, і офлайне, таму прыходзьце. Дарэчы, офлайне метро Плотская. Польскі на так, дзякуй. Калі ласка, пераходзьце. Для нашых онлайн-гледачоў спасылку ў апісанні. Галоўная тэма. Увогуле, чаму мы сёння сабраліся? Чамусьці у законе, у уставе Кароля Наўроцкага, якая быццам бы пра дапамогу ўкраіне, ёсць яшчэ і пункт, што грамадзянства хочуць даваць мігрантам толькі пасля 10 гадоў жыцця ў Польшчы на сталым побыце, а не пасля 3.
І, што цікава, не ведаю, ці чытаў ты абгрунтаванне, хай будзе. Хай будзе абгрунтаванне. Вось, і там, дарэчы, узгадваўся канцэрт Макса Каржа. Твайго. Окей, там не писали Макс Корж. Передаем вітаночки усім людям, які былі на канцэрце. Канцэрт выдвижэння на стадыёне Народоўна. Зразумела, што гэта не была адзіная прычына, то бок, тыпу, праз Макса Коржа у вас не будзе грамадзянства. Так не было так напісана. Але гэта была адна з прычын. І там было напісана, што вось 3 гады вельмі мала, а за 10 гадоў людзі падвучаць польскую мову ў школе польскі на так, інтэгруюцца, зразумеюць усё пра польскую палітыку, праз наш падкаст, і тыпу ўсё будзе добра. Што мяне ірытуе аж вось па-польску менавіта, што усе яны пішуць, быццам бы зараз можна атрымаць грамадзян за 3 гады. Але гэта просто бздура, хлусня і гэтак далей. Гэта неправда. За адным выключэннем. Карані. Там можна. Ну, да. Але гэта адно толькі выключэнне, гэта вышэй рэпатрыяцыя, а не прыезд просто. Просто у мяне няма, напрыклад, каранёў польскіх, таму для мяне не актуальна. Окей, распавядзі, калі ласка, увогуле, на твою думку, як так атрымалася, што менавіта гэты пункт аказаўся вось у такой спеку? Дзякуй. Ну, насамрэч, вось гэта тое, што мяне найбольш здзіўляе. Я ўвесь час сачу за польскімі медыямі, я таксама сачу за выказваннямі польскіх палітыкаў. Я гляджу польскія розныя падкасты з польскімі палітолагамі, і паўсюль адна і тая ж. Не магу сказаць гэтага слова, бо гэта запіс на YouTube. Ось, але вы можете здагадацца. Мы выражам. Карацей, прабачце. Ось. Ну, інакш проста не атрымоўваецца. Вось, дарэчы, сёння, калі я збіраўся сюды, я слухаў прафесара Антоніга Дудка, вось, пра якога, здаецца, многія з вас чулі, я яго часта ўзгадваю, але ён паўтарыў той жа самы фейк. Вось, у размове з журналістамі ён сказаў, што вось, наколькі ён ведае, фактычна можна грамадзянства атрымаць за 3 гады, цягам 3 гадоў, пасля чаго ён дадаў, але хтосьці яму пісаў, але не ў стане гэтага праверыць, што нібыта ўсё ж такі гэта крыху даўжэй. Прабачце, якая праблема прачытаць закон, дзе гэта ўсё проста ў 3 пунктах напісана. Там 50 словаў, ну добра, 100. Вось, па-польску. Вось, то бок, ну, літаральна, увогуле, нішто не перашкаджае, дзе чорным па беламу напісана, што 3 гады з картай рэзідэнта ці са сталым попытам. Так, то бок, разам гэта 8 гадоў толькі на паперы, але мы ўсе з вамі ведаем, як працуюць ужанды. Так, то бок, гэта 10 гадоў дакладна. Вось, я атрымаў праз 12. Так, ну, але ў мяне была зусім іншая сцежка. У мяне там была такая з прыгодамі, скажем так, бег з бар'ерамі, вось, гэта называлася, на доўгай дыстанцыі. Ну і глядзі. І пачакай. Давай. Чакай. Вось, тут павінен быў быць яшчэ адзін скрын. Які, можа, он ёсць, скажи. Дзе са старонкі прэзідэнта. Да, ёсць, зараз будзе. Ось, можеш яго уключыць, калі ласка. Więc uznaję, że proces przyznawania obywatelstwa jest to prerogatywa prezydencka, powinien zostać wydłużony z 3 lat do 10. Гэта не prerogatywa prezydenta. Uznanie za obywatela, jak ja думаю, а мы што кожны з вас ведае, гэта воевода. Яны ад прэзідэнта ўвогуле ніякім чынам не зарэнуць. То бок вось гэты просто банальны скрын са старонкі шаноўнага гаспадара прэзідэнта паказвае, што нават у канцылярыі людзі не разумеюць гэтага пытання агулам. Бо вось гэта просто абсалютная памылка, якая ўвогуле ніяк не вяжацца з польскімі законамі. Яшчэ гісторыя. Пазаўчора я ўключаю ўвечары факты ў ТФВ. Кирилл, калі ласачка, прысядь. Я разашоўся. Я бачу, што ты... Я, ведаеш... Дай спокой. Кусь за Беларусь. Тэма складаная, цяжкая, я разумею. Душа баліць за кожнага беларуса. Ось, таму прабачце. Карацей, факты ТФО я не ўключаю. Дзе, канешне ж, ізноўку быў Макс Корж, ну куды ж без яго? І распавядалі пра тое, як крута выгналі з Польшчы, дэпартавалі 15 там чалавек. Прызнаю, і я таксама гэтага прытрымліваюся. Тыя людзі, якія фактычна здзейснілі нейкае сур'ёзнае праванарушэнне, самі вінаваты. Ось. Але у той жа час, калі кагосьці хочуць дэпартаваць за тое, што ён, не ведаю, піў піва перад стадыёнам, то гэта ўжо таксама перабор. Прабачце, таксама, не трэба перагібаць. Ось. Мы ўсе бачым, што часам могуць здзейсніць футбольныя фанаты міжназемныя з іншых краін, напрыклад, Заходняй Еўропы, так, у Польшчы. Ось. І я не бачу, каб аўтазакі з гэтымі фанатамі пасля ехалі на мяжу. Ось. Ну, сур'ёзна, не бачу.
То бок, ну, трэба разумець нейкі там, ёсць проста нейкія межы. Але такім чынам урад хацеў пагуляцца вось на гэтай эмоцыі антыукраінскай. Бо калі б яны з іншага боку гэтага не зрабілі, то правы лагер просто размазаў бы іх аб сцяну. Вось вы нічога не робіце, а гэтыя вось варвары, так, вось набег зрабілі на нашу Варшаву і вось такое учынілі. Дык вось, у гэтым жа рэпартажы таксама быў паўтораны гэты фейк, што спадар прэзідэнт склаў праект закону ці там прапанову, што вось трэба падоўжыць тэрмін, і тут журналістка кажа, бо ў дадзены момант польскае грамадзянства можна атрымаць цягам 3 гадоў. Бо мне, прабачце, слоў няма, сур'ёзна. Ну, слухай, добра, мне трэба стыць. Пытанне ў чым? Гэта ўвогуле не першая прапанова вось зрабіць такі тэрмін даўжэйшым. Не першая. Былі дэпутаты ПіС, мне падаецца, дзесьці там паўгады, можа год таму. Не, менш. Ну, паўгады. Паўгады таму. Якія таксама прапанавалі праект закона, што вось атрымаць польскае грамадзянства можна будзе не за 3 гады, а за 10. Тыпу зараз вельмі малы тэрмін. Але быццам бы, ну, то бок, і мы нават размаўлялі пра гэта ў падкасці, казалі, што не, ну, ПіС у апазіцыі, у іх няма шансу, іх ніхто не падтрымае. Зараз ёсць цэлы прэзідэнт, які быццам бы хоча таго ж. Давай крыху пацэнім. Ты ўвогуле сказаў на пачатку, што будзе пазітыў нейкі. Вось калі ён будзе, гэта той самы час. Увогуле, якія шансы, што гэта ўсё ж такі прымуць? Бо у мяне шмат тэорый ёсць. Ну, слухайце, па-першае, так, фактычна быў праект закону перад прэзідэнцкімі выбарамі. Былі грамадскія абмеркаванні гэтага праекта закону, і шмат хто з беларусаў таксама пісаў, бо можна на сайце Сейму напісаць свае заўвагі. Прайшоў гэты этап грамадскага абмеркавання, і даслоўна, здаецца, тыдзень таму прыкладна прыйшло становішча жонду, так, то бок абмеркаванне ўраду, дзе яны сказалі, што ідзіце вы далёка з гэтым сваім праектам закону. І тут спадар прэзідэнт таксама з гэтым выехаў, і гэта ўжо сімптаматычна. Калі першы праект закону можна было, скажем так, глядзець на яго як на такую гульню перад выбарамі, гульня з выбаршчыкамі канфедэрацыі, гульня на антыэмігранцкіх эмоцыях, то гэта ўжо паказвае, што ўсё ж такі ёсць палітычныя сілы ў краіне, якія дакладна ідуць у гэтым накірунку. Тое, што зараз гэта будзе прынята, я не веру. Шчыра. Ось не з гэтым Сеймам, хутчэй за ўсё. Але, напрыклад, наступны Сейм, ён, верагодней за ўсё, будзе нашмат больш правым, чым цяпер, то гэта можа быць прынята. Але і тут трэба ўсё ж такі дадаць крыху пазітыву. Я чытаў законапраект, які прапановвае канцелярыя прэзідэнта. Яны намагаюцца змяніць толькі першы пункт, там, дзе гаворка ідзе пра тое, колькі трэба пражыць у Польшчы з карты рэзідэнта і ці сталым побытам. Але увогуле, нават калі гаворка пра грамадзянства, людзі часта вельмі забываюцца пра апошні пункт вось у гэтым параграфе. Пра тое, што агулам можна падацца на грамадзянства пасля 10 гадоў жыцця ў Польшчы. Легальна і непшырвальна. Я атрымаў грамадзянства менавіта па гэтым пункце. Бо ў мяне была такая сітуацыя, што калі я ўжо жыў тут 11 гадоў, я атрымаў сталы побыт як бежанец. Па законе мне трэба было пражыць яшчэ 2 гады. Вось. Але на той момант у мяне ўжо было 10 гадоў жыцця ў Польшчы, і я проста адразу склаў дакументы, менавіта ўпісваючы, што я вось па гэтым пункце. І атрымаў без праблем. Ось, пра гэты пункт ніхто сапраўды не чапае, і прынамсі я не бачу ўвогуле, каб і пра яго ішла нейкая гаворка. У праекце закона пра яго гаворкі няма. Дзіра для беларусаў. Вось ты кажаш, што гэта пазітыўна? Ну, хаця б крыху. Але выглядае так, быццам бы гэта могуць хутка зачыніць. Ну, то бок, нехта проста дачытае да гэтага радка і скажа, блін. Галоўнае, каб нас не паглядзелі з канцелярыі прэзідэнта. Я дашлю спасылку. Яны хуценька перапішуць. Не, але слухайце, сябры, сітуацыя такая. Асабліва цягам апошняга тыдня, калі пайшла вось гэтая халівар такі, так, наконт дапамогі ўкраіне, тое, што пачалі пісаць у твітары, гэта проста, ну, направда, ўжо было жудасна. Асабліва ёсць некаторыя палітыкі, напрыклад, Януш Ковальскі з «Права і справядлівасці», гэта такі, скажем так, крыху жыріноўскі, ось, у сваім падыходзе. Ён уже там пачаў, там, выцягнуў шабельку і пачаў пісаць, што ўвогуле там нікому не даваць грамадзянства, адбіраць грамадзянства нават. Ну, прапасе, гэта ўжо варварства нейкае. Да чаго гэтага можа прывесці? І вот тут
Гэта яшчэ пазітыўная частка? Просто Не, гэта яшчэ пазітыўная частка, такая больш-менш, скажем так. Не, пасля будзе пазітыўней. Апошнім часам, дарэчы, вось калі я гартаю TikTok, і мне ўсё больш і больш трапляюцца відэа ад розных польскіх інфлуэнсараў, якія выказваюцца ўжо ў падтрымку мігрантаў, так? Бо гэты голас, паволі, але ўсё ж такі пачынае прабівацца. Бо яшчэ вось да нядаўняшняга моманту было так, што было адчуванне, што ўсе проста супраць. Ось, абсалютна. Так? Я нават па сваіх знаёмых бачу, так, што калі знаёмым палякам распавядае, што там, вы, магчыма, там не заўважаеце, але ўжо такая сітуацыя, што нават людзі, якія проста нават нарадзіліся амаль што ў Польшчы, так, ось, але там пажылі ў дзяцінстве недзе там, і ў іх ёсць лёгкі нейкі акцэнт, могуць пачуць у свой бок, ведаеце што, так. Сітуацыя робіцца ненармальнай. І польскаму грамадству і сацыёлагі ўжо пачалі звяртаць на гэта таксама ўвагу. Трэба крыху адумацца, бо вось гэтая істэрыя, яна прыводзіць да таго, што многія мігранты, асабліва тыя, якія, напрыклад, крыху горш ведаюць мову. Не ўсе мовы лёгка даецца, гэта нармальна, так, людзі па-рознаму яе вывучаюць. А у кагосьці акцэнт застаецца вельмі выразна на ўсё жыццё. Хтосьці амаль што цалкам яго пазбаўляецца. Так? Таксама людзі працуюць у розных сферах. Нехта працуе, скажем так, з дому, ці яшчэ нешта, а нехта працуе ў підронцы, напрыклад, так? І больш сутыкаецца ўжывую з людзьмі. Я, напрыклад, працую ўжывую з людзьмі. На шчасце, у меня канфліктных сітуацый амаль што няма. Але вось гэтая атмасфера прыводзіць да стыгматызацыі і таму, што людзі проста пачынаюць не з уласнай волі замыкацца ў такіх пузырах. Тое ж самае, напрыклад, вельмі часта адбывалася на захадзе Еўропы, напрыклад, і таксама з палякамі, так, якія менш кантактавалі з мясцовым насельніцтвам, а замыкаліся ў такіх сваіх невялікіх кампаніях, хадзілі толькі ў свае крамы, да сваіх парикмахераў, так? І ў выніку гэта мае горшы ўплыў на працэс інтэграцыі. Дарэчы, ёсць галасы, каб забараніць пакупаць нерухомасць. То бок, калі увесці ўсё тое, што яны хочуць, то бок яны хочуць стварыць клас вечных гастарбайтараў. Вось такія габрэі ў Егіпце, так? То бок, вось ты, калі ласка, пашы, працуй, плаці падаткі, але ты ніколі не будзеш тут нармальным чалавекам, паўнавартасным чалавекам. І ў выніку яны самі робяць горш, бо з аднаго боку яны кажуць пра неабходнасць таго, каб мігранты інтэграваліся і нават асіміляваліся, а з іншага боку яны сваімі прапановамі хочуць зрабіць так, каб гэты працэс ніколі не пайшоў наперад. У меня есть пытанне да зала. Ці ёсць філолагі, філалагіні? Хтосьці можа патлумачыць Кірылу значэнне слова пазітыўнае? Калі ласка. Я разышоўся просто. Я не справіўся. Але ці правильно я разумею? Дзякуй вялікі. Давай падсумуем ўсё ж такі крыху так на пад'ёме. Ці правильно разумею, што пакуль што можна выдохнуць і бягучы ўрад гэта не прыме? Не, бягучы ўрад дакладна гэтага не прыме. І, дарэчы, таксама сімптаматычна Дональд Туск падчас рады габінетовай размове з Карэлем Навроцкім на камеру ім сказаў, што ці Карэль Навроцкі ўвогуле думае пра меркаванне польскіх прадпрымальнікаў, польскіх фірм наконт побыту іншаземцаў у краіне. То бок, гэтае пытанне, яно заўсёды ёсць. Я сапраўды стараўся, каб было больш пазітыўна правдаць. Мы на самой справе амаль усё расказалі, што хацелі, але зараз будзе сапраўдны. Ладно, я ведаю першы пункт, гэта будзе таксама не пазітыўна. Крыху. Усё ж такі, мы тут жывем, зразумела, і ўвогуле беларусы ў Польшчы жылі стагоддзямі. І увогуле гэта была Rzecz Посполита абойгу народаў, і адзін з польскіх гісторыкаў кажа, што ўвогуле трэба ўзгадваць 4 народы. Вось, таму давай узгадаем нейкія пазітыўныя, я падкрэслю некалькі разоў, моманты, ці проста цікавыя з агульнай беларуска-польскай гісторыі. Ведаеш, мы не будзем распавядаць пра пункт, які называецца «Трудная гісторыя беларусаў у другой Рэчы Паспалітай». Вось яго не будзе. Другога пункту таксама не будзе. О, класны пункт. Беларусы... Лібераў вета, так? Беларусы... Я гуляюся ў Карэль Навроцкага. Беларусы радам з палякамі ваявалі супраць бальшавікоў і перамаглі. Клас. Не, гэта правда. Сапраўды так. Просто мало хто... Людзі, якія больш цікавяцца гісторыяй, ведаюць, так, што, конечно ж, мы жылі, скажем так, можна сказаць, разам, вось у другой Рэчы Паспалітай, і была вайна з бальшавікамі, і нават у Польскай... Польска-савецкая вайна.
Так, польска-бальшавіцкая вайна, я называю часцей. У складзе войска польскага было таксама, гэта была, здаецца, дывізія, літоўская, беларуская дывізія, якая складалася галоўным чынам з добраахвотнікаў. Так, і нават ёсць такая бітва, была, дакладней, бітва над Немным, пад Гародняй. Да рэчы, гэта Нёман жа, так? Я правильно разумею. Неман, так, Нёман. І вось гэтая дывізія, яна унесла там такі вялікі ўклад, і насамрэч вельмі перамагла, каб гэтая вайна хутчэй скончылася. То бок Беларуся нават тады былі проста складовай часткай вось гэтай тут дзяржавы. Я б нават пахлопаў бы, калі шчыра. Класна. Па шчырасці, гэтая бітва, пра якую кажа Кірыл, яна менш знакамітая, чым варшаўская бітва. Ну, конечно. Так. Але яна была пазней, і яна менавіта паставіла вось гэту кропку ў вайне, у якой Польшча разам з беларусамі перамагла бальшавікоў. І з літоўцамі, да. І з літоўцамі. Упэўнены, што вынік гэта быў пазітыўны. Ну, скажем так, вось тут ёсць розныя меркаванні, насамрэч так. Ёсць цікавы момант, мы зараз распавядзем. Мне падаецца, што нават ёсць фотаздымак. Такая цікавостка. Вось вы можете пабачыць. Я думаю, што больш з вас, хутчэй за ўсё, пазнае гэтай асобы. То бок это Станіслав Станіславович Шушкевіч. Як ты яго любована, Станіслав Станіславович. І Лех Батькавіч Валенца. Ну, ось, так, то бок, на той момант галавы дзяржаў нашых, гэта 93 год, старшыня Верховнага Савету Рэспублікі Беларусь і прэзідэнт Польскай Рэспублікі падпісваюць пагадненне аб добрым партнёрстве і суседстве, ось, якое, насамрэч, дагэтуль дзейнічае. Дык вось, Польша ж была ж, насамрэч, адной з першых краін увогуле ў свеце, якая прызнала незалежнасць незалежнай Беларусі ў 91 годзе. У 92 годзе нават уже былі першыя сур'ёзныя кантакты на найвышэйшым узроўні. Тыя, хто глядзяць наш падкаст даўжэй, мы на 8 сакавіка рабілі выпуск, прысвечаны менавіта жанчынам у польскай палітыцы. І там мы ўзгадвалі пра прэм'ерку Польшчы Ганну Сухоцкую. Яна вось была ў 92 годзе прэм'ер-міністркай. І яна прыязджала з афіцыйным візітам у Беларусь, каб дамаўляцца наконт гэтай дамовы. І вы не паверыце, але нават Лех Валенца быў у Беларусі з афіцыйным візітам у 93 годзе. Ну, а пасля здарыўся 94 год, ну, і нешта пайшло не так. І вось мы тут. І вось мы тут, так. Окей. На гэтай пазітыўнай ноце я перачытаў яшчэ 2 з нашых пунктах, яны не пазітыўныя. Я стараўся, ну, сапраўды. Карацей, дзякую вам вялікі. Гэта быў падкаст зроблены ў Польшчы. Калі ласка, не разыходзьцеся. Давайте пахлопаем адно аднаму. Дзякую вам. Блин. Ведаеце, вас так шмат, што я дагэтуль не магу паверыць, што гэта ўсё праўда.